Старажытны Пінск стаў не толькі месцам працы, але крыніцай натхнення для напісання цікавых краязнаўчых твораў для маёй сённяшняй суразмоўцы Таццяны Хвагінай. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Калі вам прапанавалі у Барановичах поехать у Пинск, вы спытали, а стоит там коллегиум на площади? Так, это чистая правда. Вось тому, что мне не дозволяли поехать у Пинск, бы меня призначали директором и сказали, это непристойно. Вось калі уже вас призначить канчаткова, вось тады и поедете. Ну, что ж было спытаць? Я не спытала, які заробак, не спытала, дзе я буду жыць. Вось, я толькі спытала, ці стаіць калегіум на плошчы. І вы да гэтага часу лічыце гэта, самым сэрцам Пінска? Так, самы стары будынак, вельмі цікавай гісторыі, дзякуючы гэтаму калегіуму, які быў пабудаваны ў сярэдзіне 17 стагоддзя, Пінск стаў цэнтрам адукацыі на ўсім Палессі. Разам з Полацкім мы ўваходзілі ў тройку, Віленская акадэмія, а далей два такіх з 20 калегіумаў, каля 20 было на тэрыторыі Беларусі, два найлепшых еўрапейскага ўзроўню універсітэцкага. Дарэчы, калі вы загаварылі пра полацкі калегіум, мне стала прыемна, таму што полацкі калегіум стаў асновай першага на тэрыторыі Беларусі універсітэта. Але Пінск, вы патрыётка Пінска, ужо сталі помнік, гарадская скульптура. Это з загнутым пальцам. Па-першае, я з Пінска. Я нават магу паказаць, вот так, па-першае, я з Пінска. І нага наперад, і нос дагары. Я хацеў бы больш звярнуць увагу на літаратурную частку. Таму што, па-першае, Пінск і Якуб Колас. Магу расказаць і пра Якуба Коласа. Гэта вялікая частка жыцця Якуба Коласа будзе звязана з Палессем. Калі ён скончыў Нясвіжскую настаўніцкую семінарыю, ён быў прызначаны на Палесе. У той час гэта быў Пінскі павет, зараз Ганцавіцкі раён, Люсіна. Там і першае каханне, там і гэтая прырода цудоўная, потым яго пераводзяць у Пінкавічы. Мы, экскурсаводы пінскія, мы раскажам пра тое, што ён на самой справе, не так, як Лабановіч, прыехаў толькі з кніжкамі і з такім фанерным чамаданчыкам, а прыехаў яшчэ з малымі сваімі брацямі, якія Юзік і Міхаська засталіся ўжо сіратамі, ён забраў з сабой, яны вучыліся разам з вясковымі дзецьмі. Гэта цікава, мала пра гэта пішацца. Мала хто ведае. Вось вучыліся там, калі чытаем трылогію на ростанях, не ўсё ж супадае. Гэта ж літаратура, а біяграфія гэта другое. Там пішуць, што ён там на яго зуб меў дзяк Бацяноўскі, а на самой справе мы ведаем, што калі вучыўся ў настаўніцкай семінарыі, то навучыўся спяваць псалмы, бо кожны настаўнік павінен быў малітвам, псалмам, гэтым духоўным некім такую адукацыю даваць дзецям. І ён нават у царкве Пінкавіцкай кіраваў хорам. Захаваўся ў нас перабудаваны дом Скірмонтаў, пана Скірмонта таго самага, калі ўжо мужыкі прыйшлі да Коласа і спыталі, ці як тут быць, як это дабіцца, каб лавіць рыбу ў тых тонях на пене, дзе лавілі іх дзяды і прадзеды, а адмянілі прыгоннае права, і ўжо паны патрабавалі за ўсё, за кожнага зайца забітага, за дрэва спіленае і за рыбу ў піне. Вырашылі пісаць прашэнне. Якуб Колас пісаў вельмі прыгожым почеркам, вельмі інтэлігентна і прасіў пачціць адказам. А Скірмонт не пачціў адказам. Прыйшлі гэтыя сяляне і пытаюць у настаўніка, што рабіць. А ён малады, гарачы. Настрой яго такі рэвалюцыйна-дэмакратычную, кажа, маўчанне – знак согласия, згоды. Ідзіце і лавіце.
лепшага шчупака яму прынеслі. Тут жандары наляцелі, арыштавалі іх і па настаянню Скірмунта Коласа выдалілі ўжо з Палесся ў верхніцкую школу, каб там у нас не бунтаваўся. Але дадам, у нас жа Курш-Саблін здымаў фільм «Першае выпрабаванне», і яшчэ жывыя тыя людзі, якія былі масоўкай у нашым Пінску. І вот цікавая рэч, ад Скірмунтаў засталося у нас першы паверх гатэля, гасцініца універсітэцкая. Гэта былы сядзібны дом сядзібы альбрэхтоўскай Скірмунтаў. Ну і дом захаваўся, дзе жыў Якуб Колас, назовем правільна скажем, Константин Михайлович Міцкевіч. Ён ужо быў закаханы ў сваю Марыю Дзмітраўну. Бралі шлюб яны дзе? Да, яны бралі ў царкве, якая называлася Преображенская. Гэта храм быў паблізу вакзала, але ён не захаваўся, і таму табліца памятная прымацавана на падворак нашай свята-варваранскай царквы, таму што яны былі аднаго прыходу. Даніла Міцкевіч, ён нарадзіўся ў Пінску, але вайна першая сусветная сагнала іх з Пінска. Можа, так бы і засталіся пінчукамі. Жылі у фельчара чыгуначных брыгад Арсенія Басевіча, потым ліставаліся з гэтай сям'ёй, і дошка мемарыяльная ёсць. А я хачу дадаць такі цікавы факт. У 2014 годзе я апынулася ў Пермі. Я паехала ў госці да роднага брата, ён адзначаў юбілей. Але я ўчапілася і кажу брату: слухай, Володя, я прыехала не толькі да цябе, прыехала да Коласа, бо ёсць старонка яго жыцця, якая звязана з Пермью. Пайшлі ў музей. Першы раз навуковую супрацоўніцу не засталі, другі раз засталі. І вось з маёй гэтай падачы высветлілася, што стаіць цудоўны прыгожы сабор, дзе хрысцілі Юрку, другога сына Якуба Коласа. І калі быў юбілей Коласа, то пермякі, яны ў гонар нашага славутага паэта назвалі праезд імя Якуба Коласа. Наколькі вось вы пранікліся Пінскам, што вы можаце таксама, загнуўшы палец, сказаць, што я з Пінску? Вельмі пінчукі такі народ, які ён у сваё кола не пушчае. Трэба ўжо там у 2-3 пакаленнях быць. Таму хай уже я буду баранавічанкай, але мяне паважаюць пінчукі. Вот вашы кніжкі, яны таксама прысвечаны літаратарам, і Валянціне Коўтун, і Евгенія Янішчыц. Літаратурны вянок піншчыны. Яна, гэта кніжачка, яна ўзнікла пасля таго, як не стала Валянціны Коўтун, не стала Валянціны Локун, ужо даўно няма Евгеніі Янішчыц, не стала Толі Шушку, з якім мы паралельна вучыліся на філфаку БДУ. І я падумала, ну не кожнаму паставяць помнік, правда? Не кожнаму назавуць вуліцу. А калі я гэтыя імёны уключу і дадам да Якуба Коласа, да Александра Блока, для іншых выдатных пісьменнікаў, паэтаў, якія былі на Палесе, гэта будзе мой маленькі ўнёсак, каб памяць пра іх захавалася. А сябравала я з Валянцінай Івановнай Локун, нашым літаратурным крытыкам, вядомым літаратуразнаўцай, которую цяжкая хвароба з малых гадоў прыкавала да ложка. Генетычнае такое захворванне. І яна, бачыце, такі ў яе быў характар, што нават калі завітаў да яе ў госці касманаўт Пётр Клімок, падпісаў ей фотаздымак, ён сказаў ей: вы такая мужная жанчына, у вас мужнасці не менш, чым як у касманаўта. Таму што, уявіце сабе, дзяўчынка пала на ногі і ўжо ў школьныя гады не магла вучыцца ў школе, в завочнай школе вучылася, завочна ў Брэсцкім педагагічным інстытуце, зараз універсітэт. Потым яе рэкамендавалі ў аспірантуру. І калі яна абараняла сваю дысертацыю, яе знаёмы, яе сусед, такі спартыўны хлопец, на руках прынёс і паставіў за кафедру.
Таму што стаяць, трымацца і абараняцца яна магла. Но потым, як заўсёды, трэба банкет. І вось паняслі гэту валечку на руках таксама ў прыгожай сіняй сукенцы, блакітнай сукенцы на другі паверх рэстарана. За ёй пашлі навукоўцы, якія прысутнічалі на гэтай абароне. І яна мне расказвае, мяне нясуць на руках, а ідуць людзі нам насустрач і кажуць: «О, нявесту панеслі». Но вы, дарэчы, былі ініцыятарам мемарыяльнай дошкі. Гэта дошка агульная двум валям, Коўтун і Локун, якія вучыліся ў гэтай школе. І так ужо можам сказаць, што Малоткавічы, Ціпянец і Жабчыцы пад Пінскам — гэта ўсё літаратурныя мясцінкі. А Сташаны — гэта літаратурная мясцінка Шушко. Толькі некалькі слоў скажыце пра тое новае, што, можа быць, не было раней. Гэта звесткі пра ахвяры вайны, звесткі пра генацыд. І тое, што вот адкрываюцца новыя нейкія, так сказаць, сведчанні таго часу, і вы да гэтага далучыліся таксама і ў вашых экскурсіях, і ў вашых працах. Я назапашвала матэрыял, а калі у Пінск пачалі ехаць так званыя ностальгічныя туры, і асабліва актыўна паехалі, калі пінскай абшчыне быў толькі адзін даваенны Пінчук. Ён захаваўся ў гета, так? Не, ён не захаваўся ў гета. Калі ўсіх затрымалі на мосце, не выпусцілі з Пінска, таму што заходнікі, былыя жыхары другой Рэчы Паспалітай, гэты Хайм Беркавіч Красільскі, ён служыў у войску, і ён такім шагам памаршыраваў па мосце, яго ніхто не затрымаў, а астальную сям'ю вярнулі, і яна загінула ў гета. У мяне ёсць цэлы цыкл экскурсій, якія я распрацавала. Гэта база, потым перайдзе гэта інфармацыя яшчэ ў 2 кнігі, якія пісала на гэтую тэму. Цыкл экскурсій, прысвечаных гісторыі яўрэяў па лесе. Канешне, экскурсіі праводзім і ў маім музеі, я называю мой музей. Мне нават дазволіў на самай справе уладальнік музея, каардынатар яўрэйскай школы мой Шафіма. Ён сказаў: гэта музей твайго імя. Не, мне не трэба такая громкая назва, просто так сталася, што трэба было ратаваць тую частку экспазіцыі, якая захавалася, дадаваць новая. І зараз я пакуль выдавала апошнюю кнігу, вот апошнія 2 кнігі, я прыпыніла там працу, але вярнуся хутка, бо ўжо стаіць поўная копія той пахавальнай цялежкі. Мы выканалі ее, нам нашы хлопцы, нашы кавалі і тыя, хто з дрэвам працуе, выканалі поўную копію той цялежкі, якая аб'язджала гета кожны дзень, каб збіраць трупы, бо не было каму хаваць. Вы лічыце сябе пісьменнікам, вы сталі пісаць кнігі. Я не ведаю, ці я маю права лічыць сябе пісьменнікам. Ну, у мяне альбомаў, наверное, штук 5, такіх вялікіх, ну і шмат такіх меншых кніжак, пуцеводзіцеляў. Для мяне, я думаю, што калі сказаць, што я спецыяліст турбізнеса, я ж была дырэктарам, я ж у турбізнеса не толькі была экскурсаводам, гэта захапленне, гэта пачатак мой. І калі сказаць, што я краязнаўца, я думаю, што гэтага дастаткова. Не трэба чыноў і званняў. Калі пісьменнікі скажуць пра мяне, што я пісьменніца, ну я буду ўдзячна, але я так не хачу на сябе ўскляпаць тое, да чаго яшчэ не дарасла. Што б вы параілі паглядзець у Пінску, калі туды прыедуць турысты, калі б вот мы разам таксама з нашай здымачнай групай туды прыехалі? Пінск прыкметны нават сваім месцам, дзе ён знаходзіцца. Ён стаіць на левым беразе ракі Піны. Піна падзяляе Палессе на 2 часткі: Загароддзе, на якім Пінск, Янаў-Палескі, Моталь, Драгічын, і Зарэчча, там, дзе наша пінская шляхта. І вось гэта месцапалажэнне цікавае тым, што рака, якая мае 2 назвы — Прыпяць і Струмень.
То есть гэта такі пачатак яшчэ Прыпяці. Толькі яна ўваходзіць у Пінскі раён, яна у Пінскім раёне падзяляецца, ёсць гнілая Прыпяць, гэта адно рэчышча, і ёсць струмень, гэта тое рэчышча, якое сустракаецца з Піна. І уявіце сабе, ну, такі цуд прыроды, што яны, сустрэўшыся, паціснуўшы руку адзін аднаму, метраў 100-150 праходзяць разам, як адна рака, і раздзяляюцца. Струмень робіцца большым, ужо судны могуць ісці, караблі па ім, а Піна трошкі схуднела і пайшла сабе да Ясельды сваім гістарычным шляхам. Нагадаю нашим телеглядачам, что сегодняшние мои гости была письменница, журналист, краезнаўца, выдатны чалавек Тацяна Аркадзіўна Хвагіна. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.